Малітва ў Гецэманіі. Потым Езус пайшоў з імі на месца, званае Гецэманія, і сказаў вучням: «Сядьце тут, а я адыду і памалюся там». І, узяўшы з сабою Пятра і абодвух сыноў Забэдэевых, пачаў тужыць і адчуваць трывогу. Тады сказаў ім: «Засмучана душа мая аж да смерці. Застаньцеся тут і чувайце разам са мною». І, адышоўшы крыху ўперад, упаў на твар, маліўся і казаў: «Ойча мой, калі гэта магчыма, няхай абміне гэты келіх мяне. Аднак не як я хачу, але як ты». Калі вярнуўся да вучняў і знайшоў іх спячымі, сказаў Пятру: «Чаму вы не маглі 1 гадзіну чуваць са мною? Чувайце і маліцеся, каб не паддацца спакусе, бо дух ахвочы, але цела слабое». І зноў, адышоўшы другі раз, маліўся, кажучы: «Ойча мой, калі не можа келіх гэты абмінуць мяне, каб мне не піць яго, няхай станецца воля твая». І, вярнуўшыся, зноў знайшоў іх спячымі, бо вочы ў іх былі стомленыя. Тады пакінуў іх і адышоў зноў, і маліўся 3 раз, паўтараючы тыя самыя словы. Тады зноў прыйшоў да вучняў і сказаў ім: «Усё яшчэ спіце і адпачываеце? Вось наблізілася гадзіна, і Сын чалавечы выдаецца ў рукі грэшнікаў. Устаньце, пойдзем, вось наблізіўся мой здраднік».